У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Уся земля поклонится Тебе и заспевает Тебе, и прославит имя Твое. Ахвяра святої мши складається за померлу Ангеліну Жирневич у третю годовину після смерті. За Марію померлого і Михаїла просим, каб добрый Бог принял их до радости святых у небе. А каб мы могли годно скласти на святейшую ахвяру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся. Нехай змилуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над намі. Христе, змилуйся над намі. Пане, змилуйся над намі. Молимся. Усемагутны вечны Боже, Ты кіруеш небам і зямлёю, выслухай ласкава просьбы Твайго народа і адары нашы часы з упакоем. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання першої книги Самуэля. У тыя дні, пасля перамогі над амалікітамі, Самуэль сказаў Саулу: «Пачакай, я скажу табе, што сказаў мне пану нашы». Той адказаў яму: «Кажы». І сказаў Самуэль: «Ці ж не стаў ты на чале плямёнаў Ізраіля, хоць і здаваўся малым у вачах сваіх? Пан намасціў цябе каралём Ізраіля і паслаў цябе пан у дарогу, кажучы: «Ідзі і забівай грэшнікаў, амалікітаў, і змагайся з імі, пакуль не знішчыш іх. Чаму ж ты не паслухаўся голасу пана, але кінуўся на здабычу і ўчыніў благое ў вачах пана?» Тады Саул адказаў Самуэлю: «Я паслухаўся голасу пана і пашоў шляхам, на які скіраваў мяне пан. Я прывёў Агата, караля амалікітаў, і пазабіваў амалікітаў. А народ узяў са здабычы авечак і валоў найлепшае з таго, што было пад праклёнам знішчэння, каб у Галгале ахвяраваць іх пану Богу твайму». І сказаў Самуэль: «Няўжо хоча пан Бог усеспалення і ахвяраў больш, чым паслухмянасці свайму голасу? Паслухмянасць лепшая, чым ахвяры, а слухаць лепш, чым прыносіць барані тлушч. Бо супраціўленне такі ж грэх, як варажба, а ўпартасць, як ідалапаклонства. Паколькі ты адкінуў слова пана, ён адкідае цябе, як караля». Гэта слова Божае. Безаганнаму ў паводзінах пакажу збаўленне. Не буду дакараць цябе да твае ахвяры, твае ўсаспаленне заўжды перада мною. Не прыму вала з твайго дому, ні казлоў з тваіх загонаў. Нашто пералічваеш мае наказы і ў вуснах носіш мой запавет, а сам ненавідзіш настаўленне і слова мае кідаеш за сабою? Ты гэта рабіў, а я маўчаў. Ты думаў, што я падобны да цябе. Хто прыносіць ахвяру падзякі, той мяне шануе, і таму, хто безаганны ў паводзінах, я пакажу Божае збаўленне». Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Живое Слово Божие и здейснае, здольное судить думки и намеры сердца. Пан з вами.
Чытанне святого Евангелия паводле Марка. У той час вучні Янова і фарисеі пасцілі. Яны прыйшлі да Езуса і сказалі яму: «Чаму вучні Янова і фарисеі посцяць, а твае вучні не посцяць?» І сказаў ім Езус: «Ці могуць пасціць госці вяселля, калі з імі жаніх? Пакуль жаніх з імі не могуць пасціць, але прыйдуць дні, калі забяруць ад іх жаніха, і тады будуць пасціць у той дзень. Ніхто не прышывае латы з новай тканіны да старой адзежы, бо новая лата адарвецца ад старога, і дзіра будзе яшчэ горшай. І ніхто не налівае новага віна ў старыя мяхі, бо новае віно парве мяхі, і прападуць віно і мяхі, але новае віно трэба ўліваць у новыя мяхі». Гэта слова Пана. Прадставім добраму Богу нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб добрую навіну аб збаўленні ён мог абвяшчаць усяму свету. Цябе просім. Молімся за памерлых Ангеліну Чырневіч, Марію і Міхаіла, каб пасля цярпення зямнога жыцця Бог адарыў іх радасцю вечнага прабывання ў небе. Цябе просім. Молімся за тых, хто аплаквае смерць гэтых памерлых, каб праўда аб воскресенні суцешыла іх і дапамагла пераадолець смутак і прыгнечанасць. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых бацькоў, родных і дабрадзеяў, каб заказанае нам дабро Бог адарыў іх вечнай узнагародай. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб Христос дазволіў нам калісьці прыбываць з ім у яго валадарстве. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усімагутны. Пане наш Божа, дапамажы нам годна ўдзельнічаць у гэтых святых таямніцах, бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага адкуплення. Праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. У гору сэрцы падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Разам з анёламі і з усімі святымі праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы: Святы, сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа.
Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і падзяку табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы збраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыі, са святым Юзафам яе браннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: «Ойча наш». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана, няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая.
мы пазналі і паверылі ў любоў, якую мае да нас Бог. Молимся. Пане наш Боже, наполни нас духом Твоей любови и в Твою добрыню з'єднай усі, кого Ты постелил одним хлебом небесным. Праз Христа, Пана нашего, святый Арканюля Михалия, Пан з вами. Нехай вас благословить и стережет всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в покое Христа.